Дорогие сябры, 2025 год подыходит до конца. Я хочу на хвілінку супыніцца, каб сказаць вам вялікі дзякуй. Вы самая галоўная частка гэтага канала. Вашы каментары, падабайкі, рэпосты і проста тое, што вы гатуеце паводле маіх рэцэптаў, менавіта гэта робіць усё жывым і сапраўдным. Дзякуючы вам мы разам захоўваем і адраджаем смак беларускай кухні. Ад простых дранікаў да забытых вясковых сакрэтаў, такіх як пражаніна ці бабоўнікі. Гэты год быў непростым, але мы яго прайшлі разам і сталі мацнейшымі. А наперадзе нас чакае яшчэ больш смачнага. Новыя старажытныя рэцэпты, сезонныя ідэі і, вядома, шмат цяпла за сталом. Няхай Новы год будзе напоўнены здароўем, сямейным цяплом і сталамі, за якімі заўсёды знойдзецца месца сапраўдным беларускім стравам. Няхай у доме пахне свежым хлебам, квашанай капустай і скваркамі, так як у найлепшых традыцыях нашых бабуль. Калі вам падабаецца канал і вы хочаце дапамагчы яму расці ў новым годзе, цёплым падарункам для праекта можа стаць Buy Me a Coffee. Кожны кубачак кавы дазваляе шукаць рэдкія рэцэпты і ствараць яшчэ больш смачнага кантэнту пра беларускую кухню. Вялікі дзякуй усім за падтрымку. З Новым годам, здароўя, радасці і смачных момантаў.